нарадзіўся 26 лістапада 1930 года ў Оршы. Там я з'явіўся на свет, там я рос, там убіраў першае ўражанне жыцця. Бацька Семён Тимофеевич бухгалтар, маці Надзея Васильевна хатняя гаспадыня. Маці яго скончыла Марыінскую гімназію яшчэ ў царскія часы, цудоўна ведала французскую мову і нават асобныя урыўкі з рамана «Каласы пад сярпом тваім» яна дапамагала Караткевічу у оформленні на французскай мове. Уладзімір малодшы з 3 дзяцей. У 6 гадоў піша першыя вершы. Пасля заканчэння 3 класа ў пачатку лета 1941 Караткевіч прыязджае ў Маскву пагасцяваць да старэйшай сястры Наталлі. У гэты час пачынаецца Вялікая Айчынная вайна. Дадому ў Оршу ён не вяртаецца, а трапляе ў эвакуацыю ў Разанскую вобласць, потым на Урал. Робіць спробы ўцячы на фронт. Праз пэўны час высвятляецца, што яго бацькі змаглі эвакуіравацца і жывуць у горадзе Чкалаве. У 43-м годзе восенню, калі вызвалілі Кіеў, Володя Караткевіч з сям'ёй пераехалі да цёткі ў Кіеў. І не выпадкова, што вось гэты час восеньскі, адлюстраваны ў аповесці Владзіміра Караткевіча «Лісце каштанаў». Гэта адна з найбольш такіх аўтабіяграфічных аповесцяў Караткевіча. Заканчивая среднюю школу и поступая на русское отделение филологичного факультета Киевского державного университета. У ліпені 55-го литературный часопіс публікуе верш Караткевича «Машека». Падзея становится пераломной. Владимир канчаткова пераключае ўвагу на літаратурную творчасць, істотнае месца ў якой займаюць творы гістарычныя тэматыкі. У красавіку 1957-го Караткевич атрымлівае афіцыйнае прызнанне ў калег. Ён прыняты ў Саюз пісьменнікаў БССР. Гэты час ён дапрацоўвае аповесць «Дзікае паляванне караля Стаха». Сур'ёзныя задумы маладога пісьменніка патрабуюць большых ведаў. Ва ўсіх кнігах быў даследчыкам, і гэта выяўляецца ва ўсім. Напрыклад, калі ён пісаў пра тое, як бяруць яд у змей, то ён сам ехаў у Бярэзінскі запаведнік, глядзеў, як дояць змей людзі, і сам спрабаваў гэта рабіць. Придем к вам и к детям твоим, и к внукам твоим, я и моя охота. До 20-го колена будем мстить безжалостно, и никуда вы не скроетесь от нас. У 60-е гады Караткевич стварае раманы «Каласы пад сярпом тваім», «Хрыстос прызямліўся ў гародні», п'есу «Кастусь Каліноўскі».
70-х становіцца для Владимира Караткевича часам прызнання яго заслуг на дзяржаўным узроўні, але і цяжкіх жыццёвых нягод. У 80-м годзе Караткевич узнагароджаны ордэнам дружбы народаў, а ў асабістым жыцці Владимир Караткевич нясе страты. У 77-м памірае яго маці, якая доўгі час жыла разам з сынам, а праз 6 гадоў жонка. Владимир Семёнович вельмі перажывае гэтае гора. Яго здароўе таксама падарванае. Тым не менш, ён працягвае вандроўкі па Беларусі. У адной з іх хваробы абвастраюцца. Ёсць у яго верш у прозе, называецца «Слова Міцкевічу». Адам Міцкевич памёр 26 лістапада. Владимир Караткевич нарадзіўся 26 лістапада. І ён лічыў, што ён прыйшоў як бы на змену гэтаму паэту. 25 ліпеня 1984 года Владимир Караткевич сыходзіць з жыцця. Пахаваны на ўсходніх могілках Мінска.